Бурбон – унікальны амерыканскі напой. Кангрэс ЗША афіцыйна прызнаў яго як прадукт унікальны для краіны. Гэты напой быў упершыню створаны шатландскімі і ірландскімі перасяленцамі ў канцы 18 стагоддзя ў Кентукі. Сёння вытворчасць працягваецца там з ухвалення Кангрэса. Урад ЗША рэгулюе вытворчасць бурбона, каб захоўваць яго як сапраўдны нацыянальны напой. Згодна з законам, бурбон павінен быць выраблены з сумесі зерняў, якой 51% кукурузы, дыстылятары для паляпшэння смаку. Шэйкеры аддзяляюць каласы ці іншыя чужыя матэрыялы. Потым зерне ідзе ў грындар. Унутры роллеры здрабняюць зерне, каб вызваліць смак крахмалу. Гэтая працэдура пакідае вялікія часткі кукурузнага зерня і лупіны. Пасля дыстыляцыі часціны асядаюць. Асобнымі партыямі машына таксама здрабняе саладовы ячмень і мяккую чырвоную зімовую пшаніцу. Кукурузу гатуюць і змешваюць з вадой з багатых безжалезных жарал Кентукі. Дадаюць ячмень, зімовую пшаніцу і трохі пюрэ з папярэдняй партыі. Дадаюць адмысловыя дрожджы. Збожжавае пюрэ трапляе ў ферментацыйныя ёмістасці, вырабленыя з цыпрысавага дрэва. Праз 8-10 гадзін дрожджы робяць сваю магію і сусла пераўтвараецца ў бурлівае варыва. Бурлівае варыва ўтвараецца праз вылучэнне вуглекіслага газу, калі цукр у зернях забрузвае і ператвараецца ў алкаголь. Пасля трохдзённага закісання з яго выходзіць густая вадкасць, так званае дыстыляцыйнае піва. Яго перапампоўваюць у перагонны куб, дзе спірт выкіпае, пакідаючы ваду і іншыя рэчывы. Пары спірту падымаюцца ўверх і кандэнсуюцца ў вадкасць. Пасля другой перагонкі канцэнтрацыя спірту павышаецца да 130 пруфаў. На дадзеным этапе ён празрысты, без прыкметнага колеру. Яго называюць white dog. Пасля дадання вады для развядзення віскі да 110 пруфаў крэпасці, супрацоўнік бярэ пробу і адпраўляе яе ў лабараторыю. Там тэхнік змяшчае прабірку з алкаголем у газавы храматограф-тэстер. Ён выпарае алкаголь, а затым аналізуе смакавыя якасці і моцнасць алкаголю. Атрымаўшы згоду лабараторыі, партыю разліваюць у бочкі. Яны перапампоўваюць яе з сховішчаў у новыя дубовыя бочкі, якія адмыслова асмальваюцца знутры. Пры асмальванні натуральны драўняны цукар карамелізуецца, надаючы алкаголю салодкасць. Падчас вытрымкі спірт набывае бурштынавы колер. Пасля таго, як бочка будзе зашпунтавана, супрацоўнік закатвае ў шматпавярховы склад. Бурбон будзе вытрымвацца на працягу многіх гадоў. Затым бочку перамесцяць на іншы ўзровень будынку для перападу тэмператур. Гэта робіць прадукт больш аднастайным. Праз 6-7 год яны прыбіраюць корак і ўстаўляюць сталёвыя трубкі для ўсмоктвання навакольнага паветра. Гэта дазваляе бурбону свабодна выцякаць пры перакульванні і сцякаць у жолаб. Алкаголь ператварыўся ў салодкае варыва карамельнага колеру. Пасля дадання яшчэ вады, каб зрабіць напой моцны на 90 пруфаў, ён гатовы да разліву. Варштаты напаўняюць бутэлькі да самага рыльца. Затым бутэлькі паварочваюцца да машын з накрыўкамі. Варштат ставіць металічныя каўпачкі, накручваючы іх на бутэлькі. Затым бутэлькі перамяшчаюцца, а прылада падхапляе іх і нацапляе цэтлікі. Пэндзлік прыгладжвае іх да бутэлек. Затым каманда з 2 чалавек дастае бутэлькі і акунае вечка ў гарачы воск. Воск хутка высыхае і дубянее, каб лепш запячатаць бурбон. Пасля гадоў праведзеных на бровары гэты кентукійскі бурбон дасягнуў паўналецця. І за гэта варта прамовіць тост.
Агучыў Кудлаты, дзякуй за прагляд.